Гость нашай сённяшняй сустрэчы душпастар групы апостольства дапамогі душам часовай віцебскай дыяцэзіі ксёндз Славамір Самковіч, пробаш парафіі Божай міласэрнасці ў пагошчы Браслаўскага дэканату. Шаноўны ксёндз Славамір, на пачатку нашай размовы хацелася б крыху больш даведацца пра вас асабіста. Адкуль вы родам, як праходзіла ваша святарская фармацыя? Родом я недалёкі. Пастаўскі раён, вёска Казлоўшчына. Калісьці гэта вёска была і належала Масарской парафіі. І фармацыю да святарства я праходзіў пад чуткім кантролем ксяндза прэлата Юзефа Булькі. За ягоную кадэнцыю я там атрымоўваюся ўжо 12-й ксёндз, правдападобна. І святарскае пасвячэнне атрымаў у 2005 годзе ў Рапаева. Разам са мной былі яшчэ двое нас, траіх свенцілі, ксёндз півавар Олег і ксёндз Валерій Ворсік, пробаш катедры нашай. З 2018 года вы з'яўляецеся душпастарам груп апостольства дапамогі душам часовай віцебскай дыяцэзіі. Што ўяўляе сабой гэта рэлігійная супольнасць і якія яе мэты? Напэўна, як і кожнай рэлігійнай супольнасці, ёсць маці ў малітве, дзе моліцца за дзяцей, правда? Ёсць ружанцовыя колкі, якія маюць свае інтэнцыі. Супольнасць, наша цэль нашай супольнасці гэта дапамагчы тым, якія церпяць у чысцілішчы. А паверце, вельмі розныя душы, вельмі па-рознаму адыходзіць чалавек з гэтага свету. І не заўсёды тое бачнае, што мы можам бачыць, ай, добра жыў, правільна жыў, да, ўсё хорошо ў яго было. Не. На сведчанні прыкладах шматлікіх містыкаў можна скласці пэўную карціну, дзе, па-рознаму. Нават сёння ўспамінаў у Казані канферэнцыі. Дзяцёнак, які мае 7 гадоў, мае пазнанне, што такое добро і зло, і калі чыніць зло, ўжо з'яўляецца кандыдатам у чысцілішча, нават калі з ім штосьці здарыцца, уже павінен будзе на гэта адказваць. І лічучы таго, з якімі грахамі мы выходзім, цяжкімі, лёгкімі, як скарысталіся з жыцця зямнога, асабліва з асвячальнай ласкі, якую можна ўзяць, в сакраментах споведзі, камуніі і так далей. Поэтому справа добрая, нават патрэбная. Я лічу, што яна патрэбная, бо я ў гэтым недаўно, але пэўную літаратуру пачытаў, сведчанне пэўных містыкаў таксама прачытаў. Па-рознаму мы уяўляем чысцілішча, але справа і праблема тут толькі адна. Калі тут мы маем права і можам рашыць сваю судьбу, добра, зла, выбара, то там душа, так як сёння зноў паўтаруся казаў, там душа чалавечая без нашай малітвы тут не можа нічога абсалютна. А мы добра ведаем, што да веку, да 100 зямных гадоў чалавек можа пребываць у гэтым месцы. Сітуацыя, калі можна параўнаць з чалавекам паралізаваным, да якога ніхто не падходзіць, не падносіць стакан вады, які терпіць, які жадаюць. Это параўнанне такое, скажем, непрапорцыянальнае, але поэтому цель нашего апостольства, конкретно нашей витебской диецезии, каб стварыць максимально в парафиях, таких наибольших, бо есть у людей страх. Да? Есть такі страх, як молиться за ненародженное дитя, где калі прорываешься, то немагчыма. Зноў трэба вярнуцца до гэтага ўсяго. А у нас такого нема, і адказнасці такой нема, калі чалавек захоча, выйдзе з этого апостольства. Просто кожны канкрэтны і у суме супольнасць могуць уратаваць, сапраўды уратаваць не адну чалавечую душу. Скажыце, а як даўно апостольства дзейнічае ў віцебскай дыяцэзіі і што яно ўяўляе на сённяшні дзень? Я не ведаю дакладна з якога года, бо яно было вельмі мёртвым, калі это зрадзілася. Мне здаецца, што справа ішла пра 2011 год. З таго, што я глядзеў у дэкрэты, дакументы, і хто да мяне гэтым займаўся, баюся памыліцца.
Ось. І, ну, наші дієцезі такі найбільш буйні парафії мають. Ну, це ваша парафія, так, це більш сотні має мери. Є супольність у Орші, є супольність у Новолукомлі. Ну, поставили, зрозуміло, дві парафії. Браслав, Глибока, з таких найбільших. І є ще й жадаючі Олександрії. Ну, бо то все залежить від святора, понимаете? До некоторых я подыходжу. А і мене, і гэта ёсць, люди не хочуть, уж не лезуть. Ну і зрозуміло, що заставить чоловіка не може. Тут треба розуміти, правда, от то, що вельми важливо у кожної супольності молитовної і в молитві, ведати то, що ти хочеш. І молитися в даному випадку, молитися щиро. Ну, бо справа така, що сьогодні ми, а це буде кому за нас. Скажите, будь ласка, а як стати членом апостольства і які обов'язки воно потребує від чоловіка? А стать просто, нават ребенок у возрасте 12-14 годов може вступити. Так? Є два варіанти. Ті, які активні, так? Ті, хто вступає, просто добре жадання. І після того, як послухаєш, що треба робити. Є і одинокі, да? Тобто люди, які можуть молитися у хаті, у інтенції на тих самих стандартах, молитвах, які молиться супольність. Що вельми важно у супольності? У супольності вельми важно, щоб це були понеділки. Бо засновальники, так коли це вже пішло у практику, це був 1983 год, так офіційно закрутилося це апостольство, і вони молилися по понеділках. І вельми важно по понеділках, бо усі супольності, які є сила молитви, будуть на цей день. Поэтому для душ вельми допомога буде. Узрост от 12-14 років наводить, ну, коли вони будуть розуміти то, що відбувається. А поки чоловік може і хоче. Уступить вельми просто, надо только сказать «я хочу». Заполнить анкету, ну, до речі, такую анкетку заполнить, написать свою фамилию, имя, статус, где живу, чем дышу, пенсионер, значит пенсионер, работающий, значит работающий. И все. Кожный член апостольства отримовывая на руки такий паспорт, можно это сказать, назвать, у яким є певна конкретна молитва, яка читається кожен день. Супольність збирається раз на тиждень, пожадано, щоб це був понеділок. Раз на тиждень збираються, читають вяночок за померлих, читають акт у цьому паспорті маленьким, який отримовують. І кожен повинен на протягу тижня або дня зробити некий вчинок милосердності. Ну, наприклад, коли боишься лечить зубы, да, ты переживаешь эмоционально, и физично, и психично, то кожный твой поход ты можешь офировать в интенции конкретной души. Или в этом духу подобное. Да? То, что тебе неприемно, то, что ты не хочешь, ну, можешь офировать в интенции полной конкретной души. По супольности, коли збирається парафіяльне, молиться за душі часові, і це є супольна молитва. Але ти так само, як член цієї супольності, можеш конкретно молитися у інтенції конкретної душі, яку, наприклад, веду. Ну, наприклад, була вельми, як може наші слухачі і глядачі розуміли, наскільки це все серйозно, то, що я сьогодні казав, повторюсь, ще добавлю, неохрещений дитинок не попадає у рай. Да, попадают, так и называется такое доброе польское слово «пшиценки», «сени», да, в яким будет различивать на Божию милосердность. Ну а теперь уже совокупность тих грехов, які ми робимо свідомо, добровольно, целенаправленно, из яких не доходим. Я знову же скажу, що це є категорія грехов супроти Духа Святого, які чітко, конкретно нам не будуть пробачені. Сьогодні ми можемо це або вірити, або затикати в уші, але прийде день момент, коли ми станемо перед певним фактом.
Так як кажуть класик, пам'ятай про смерть моменту мови. Калі ў парафіі няма такой супольнасці, чалавек можа ўступіць у яе? Што яму рабіць? Вяртацца асабіста для вас ці да вас або да пробушча? Да пробушча можна. Калі ведаюць мой номер телефону, може да мяне. Але ёсць у каждой парафіі такой, скажем, супольнасць, ёсць аніматор, да? Старший групы, які мае гэтыя анкеты, паспарты, на якіх трэба запісацца. И пожаданы, конечно, уступаючи у супольность, не просто в ней уступить, а максимально доведаться, что, над чем и зачем. Бо просто для галочки, я не думаю, треба ведать, на самой справе треба ведать, у якой супольности ты знаходишься и для чего ты тут есть. Ну, бо для галочки записаться можно везде, правда? А щедрость молитвы – это уже проблема. Не будем называть речи своими именами. Сёння адбылася сустрэча з членаў апостольства Мёрзкай парафіі. Як часта праходзяць такія сустрэчы і з якой мэтай? І ці бываюць агульнадыяцэзіяльныя сустрэчы? Да, конечно. По регламенту нашему, по форме, минимум я повинен приезжать раз на квартал. Так, у парафію, где есть с конференцией, так само, с такой самой размовой, як ми сьогодні тут, бо коли чоловік гэтым живе, цього питань не будуть. Раз на квартал, в год, то есть 4 рази в год, минимум я повинен наведать супольність парафіяльную, там, где оно есть. Ну, есть, например, и, скажем, у меня это было, поэтому не придумаю, есть питание у супольности. Так было у брасловской супольности, пока не стала добра на ноги. И по просьбе аниматора, а я тут ездил частей, у людей были четкие конкретные питания. Было питание, например, сегодня вспоминал про женщину, которая дошла. Там вельми моцно сколыхнулася супольность, бо там были полные комментарии до этого всего, что происходило, и людей это колыхнуло. Поэтому таким способом. А на запрошение аниматора або на некую горячую проблему может быть и частей. Дякуємо, ксьондз Славомір, за зустрічу і змістовні адкази. Жадаю вам плёну вашей душпастерской дзейнасці, дароў Духа Святого і апекі Маці Божай. Спасибо, дякую.